Вітаю, сябры, гэта жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, і сёння мы будзем размаўляць пра эканоміку беларускую і сусветную разам з эканамістам, кіраўніком праекта «Кошту рада» Уладзімірам Кавалкіным. Вітаю, Уладзімір. Дзень добры ўсім. Давайте пачнем з сённяшняй навіны пра тое, што долар абнавіў гістарычны максімум і каштуе ўжо 3 рублі 36 копеек. Гэта ўсё адбываецца, я так разумею, на фоне таго, што Трамп стаў прэзідэнтам ЗША і што вось гэта ўсё будзе садзейнічаць умацаванню долара адносна іншых валют, так? Ніхто не ведае, што там будзе напрыканцы. Зараз такая турбулентнасць вагання. Калі паглядзець, напрыклад, на акцыі кампаній, там таксама ваганні. Калі паглядзець на курс біткоіна, там таксама ваганні, ён там абнаўляе гістарычныя максімумы. Ну, то бок, бізнесмены, інвестоўцы, яны такія троху здэнерваваныя праз тое, што Трамп зноў будзе, і яны не ведаюць, што будзе. Ну, то бок, хто якую стратэгію выбірае, то і так і робіць. Ну, і праз гэта ёсць вось гэтыя ваганні курсу даляра не толькі адносна беларускага рубля, яшчэ адносна усіх іншых валют, акцый, біткоіны і гэтак далей. То бок, ну, гэта будзе назірацца, напэўна, яшчэ некалькі месяцаў, пакуль не стане зразумела, якой палітыкі будзе прытрымлівацца новы ўрад Трампа. Вось калі гэтая палітыка будзе зразумелая, ўсё так устаканіцца і пойдзе сваім шляхам. То бок беларусам пакуль не варта бегчы ў абменнікі. Беларусам трэба сачыць за тым, што адбываецца з расійскім рублём. Вось, і што адбываецца з карзінай валют па расійскім рублі. То бок глядзець, як разыходзяцца еўра, даляр, ну і кітайская валюта таксама. То бок, калі карзіна, яна больш-менш стабільная, то бегчы не трэба. Калі карзіна паплыла, то бок паплылі ўсе валюты, не толькі даляр, падскачывалі яшчэ еўра, ось і кітайская валюта, і астатнія валюты, вось тады трэба трывожыцца. А што з біткоінам? Ці варта ускокваць хутчэй вось у гэтую плыню і, напрыклад, там набываць яго? Слухайце, ну гэта казино. Калі вы любіце іграць у казино, можете зыграць. Альбо калі вы разумееце, што там адбываецца і колькі ён будзе расці, гэты біткоін, ну то бок вы там з біткоінам працуеце некалькі год, і вы разумееце, што вы робіце, ну то магчыма і прыкупіць біткоін, напрыклад, на ўзрост. Але калі вы звычайны чалавек і глядзіце па баках, не разумееце, што адбываецца, то ў біткоін ускокваць не трэба, бо гэтая валюта, яна нерэгуляваная. Гэта хутчэй як акцыя нейкай фінансавай кампаніі. То бок, як яна расце, так яна будзе і падаць. Там будзе вялікая валацільнасць цягам часу, і калі вы не разумееце, якую стратэгію выбраць, вось, то туды ўкладацца не трэба. Владзімір, як вы думаеце, што будзе цяпер з сусветнай эканомікай? Вось Трамп прыйшоў да ўлады, ды яшчэ і Ілон Маск цяпер таксама важная такая палітычная фігура у Амерыцы. Ну, я не ведаю, што будзе з мировой эканомікай вось дакладна. Я больш-менш разумею, якую яны палітыку будуць праводзіць праз веданне тых каштоўнасцяў, якія яны падзяляюць. І Трамп, вось, і Маск — гэта людзі праваліберальных поглядаў. То бок, гэта менш рэгуляванняў, менш падаткаў, больш спрыяння для бізнесу, для развіцця бізнеса. Вось. Ну і праз гэта будзе звычайна скарачэнне ўсякіх сацыяльных праграм, відавочна, будуць звальненні чыноўнікаў амерыканскіх, нейкае скарачэнне, на якое яны могуць паўплываць. Будзе урад больш, ведаеце, так перазаточвацца пад аказанне паслугаў, чым пад вось працу па чалавека-гадзінах і ўсё такое. Ну і вось так будзе. То бок для бізнеса хутчэй за ўсё будзе лепей, для тых, хто жыў на сацыялцы, будзе горш цалкам. Як гэта ўспрыме сусветны бізнес, сусветная эканоміка, трэба будзе глядзець. Ну, у нас таксама ідуць выбары
праўда. І ці ёсць нейкія такія фактары у эканоміцы, на якія варта цяпер звярнуць увагу, вось, якія звязаныя менавіта з выбарчай кампаніяй? Ну, выбарчая кампанія – гэта звычайны фактар. То бок да выбараў заўсёды стараюцца падняць заробкі, прытрымаць інфляцыю, не дапусціць дэвальвацыі, вось, ну і закрыць нейкія сацыяльныя праблемы. Я, напрыклад, на Petitions Buy бачу, як узяліся чыноўнікі там рамантаваць дарогі, масты, школы і так далей. Напрыклад, петыцыя, зварот, якая падавалася год таму, зараз прыходзяць дадатковыя адказы, што вось ямы там выправілі, нешта з мостам зрабілі, нешта паставілі ў план ремонту на 25 год, знайшлі нейкія грошы, то бок паабяцалі і гэтак далей. То бок вось зараз вельмі такі спрыяльны час да таго, каб працаваць з чыноўнікамі і дабівацца ад іх там усялякіх такіх, ведаеце, бытавых паслугаў, бытавых рамонтаў. То бок калі вы такі вось тое, што называецца нізавы актывіст, альбо ну просто чалавек такі валантэрскага характару і хочаце зрабіць нешта там для свайго дома, двара, вуліцы, вось зараз вельмі такі спрыяльны час, рабіце петыцыі, пішыце звароты, хадзіце да чыноўнікаў, патрабуйце, каб яны там нешта адрамантавалі. Перад выбарамі яны выдаткуюць шмат грошаў, каб вось задавольніць насельніцтва, каб выбары прайшлі лепш вось праз гэта. Гэта тое, што датычыцца сацыялкі. Што будзе пасля выбараў? Ну, звычайна, вось тыя грошы, якія былі, выдаткуюць, а потом грошаў ужо стане меней. Іх забяруць нейкім чынам назад? Ну, іх не забяруць, хутчэй зараз паляць рэзервы ўсе, што ёсць, вось, а далей будзем глядзець, як жывем без рэзерваў. Ну і людзям хочу сказаць, калі у вас ёсць нейкая праблема, там, не ведаю, з вуліцай нешта, там з тратуарам нешта, трэба нешта з дрэвамі зрабіць, трэба нешта з паркоўкай зрабіць, не ведаю, там у школцы нешта адрамантаваць, пішыце зараз, дамагайцеся зараз, потым давядзецца чакаць 4 гады наступных выбараў. Владимир, а ці ёсць у вас дэвальвацыйныя перасцярогі? Ці можа здарыцца дэвальвацыя? Усё ж выбары, усе тыя справы. Ну, зараз залежнасць найвялікшая ад Расіі, то праз нейкія расійскія праблемы будуць і ў нас праблемы, а калі ў Расіі вялікіх праблемаў не будзе, то і ў нас не будзе. Ну, такой значнай дэвальвацыі на наступны год чакаць не даводзіцца. Ну, я кажу пра значную там на 30%, на 50%, пакуль што сігналаў для гэтага няма. Ось, беларуская эканоміка, яна вельмі маленькая ў параўнанні з расійскай. Расія пад санкцыямі, то бок расіяне патрабуюць нейкіх тавараў, якія б маглі замясціць вось тое, што пад санкцыямі. Звычайна замяшчаюць, і самым такім вялікім бенефіцыарам з'яўляецца Кітай. Ось, але мы такія маленькія, а расійскі рынок такі вялікі, што нават і калі Кітай працуе, і расіяне самі робяць інвестыцыі, знаходзяцца і для рэжыму Лукашэнкі нейкія нішы, куды можна нешта прадаць. Ось, то бок сітуацыя будзе хадзіць за расійскім рынкам, і такой вось значнай дэвальвацыі пакуль што не прадбачацца, пакуль што не прагназуецца. Але ўсё можа мяняцца. Усё можа мяняцца праз палітычныя чыннікі. Напрыклад, пачнуцца перамовы, не ведаю, там мірныя перамовы па Ўкраіне, і гэта будзе значным чыннікам, які паўплывае таксама на эканоміку. Ну, вось мы закранулі ўжо Расію і гэтую залежнасць нашу, так? У Расіі назіраецца падзенне продажаў мазаў, тых самых мазаў, якімі хочуць там ашчаслівіць Санкт-Петербург. Так, Лукашенко пры гэтым кажа, што мазы яны не надта якасныя, але пры гэтым чаму яны гараць, як вы лічыце, так? І чаму Расіі больш вось гэта ўсё не трэба, раз ўсё ж попыт на іх скарачаецца? Чаму Расіі не трэба, гэта зразумела, таму што гараць. Ось, а чаму гараць? Гэта таксама зразумела, гараць пра санкцыі, таму што тыя машынакамплекты, якія пастаўляліся там з заходніх фабрык, альбо тыя машынакамплекты, якія вырабляліся пад заходнімі брэндамі ў Кітаі, але з адпаведнай якасцю, яны замясціліся найбольш таннымі кітайскімі аналагамі. Ну і праз гэтыя аналагі яны гараць.
То бок гэта небяспечныя вельмі танныя кампаненты, праз гэтыя кампаненты гараць, праз тое, што гараць, перастаюць пакупаць. Ну тут зразумела, я б не хацеў, каб мне паставілі аўтобус, які загарэцца. Ну так, кітайскія, атрымліваецца, не гараць. Напэўна, можа быць, яны там у Расіі думаюць, што яны могуць сабраць, напрыклад, свае аўтобусы з тых самых кампанентаў. Хто іх ведае. Але вось, бачна, што пройгрыш у беларускіх мазаў на таком тле і кітайскіх вытворцаў, вось, пакуль маглі закупаць тое, што зараз падсанкцыйным, плюс-мінус былі канкурэнтна здольнымі. Санкцыі дабілі. Ну і зразумела, што кітайцы, яны ж самі сабе не будуць канкурэнтаў расціць, то бок калі ў іх ёсць свая вытворчасць, навошта ім рабіць спонсарства беларускай вытворчасці. Так, вернемся вось да такой тэмы. Дзяржава анансавала, што больш не будзе ўмешвацца ў рэгуляванне цэн. Сказала, што зробіць нейкую сістэму, якая будзе вось лепшай і якая яшчэ пры гэтым забяспечыць і даступныя цэны, і насыціць унутраны рынак. Вось як вы лічыце, чаму адмовіліся ў выніку улады ад таго, каб трымаць цэны пад кантролем, і што гэта за новы план, ці дапаможа ён ім? Тое, што я чую, гэта працяг рэгулявання. Ну, то бок, рынок рэгулюе цэны. То бок, цана – гэта баланс паміж попытам і прапановай. Калі нехта стварае нейкую сістэму, якая павінна рэгуляваць нешта там на рынку, то гэта працяг палітыкі рэгулявання цэнаў. Яны могуць змяніць сістэму, яны могуць змяніць там нейкія наладкі ў гэтай сістэме, яны могуць нічога не мяняць і назваць гэта новай сістэмай, але ты альбо рэгулюеш, альбо ў цябе свабодны рынок. Як бы іншага няма. Бываюць сітуацыі, напрыклад, калі адбываецца крызіс, тады ў такім выпадку дзяржава можа кароткатэрмінова ўмешвацца і рэгуляваць нейкія цэны. Ну, не ведаю, напрыклад, падскачылі там цэны на газу і нафту, вось, і людзі не могуць аплаціць такія вялікія кошты. Дзяржава можа ўзяць на сябе гэтыя кошты, напрыклад, цягам года. Пакуль цэны высокія. Цэны спалі, зноў вярнуліся да былой палітыкі. Альбо, напрыклад, калі там інфляцыя вялікая, з нейкіх знешніх чыннікаў адбылася, дзяржава можа, напрыклад, ўзяць на сябе частку выдаткаў, звязаных там з паесці, апрануцца, ну, нейкія базавыя выдаткі. Але гэта павінна адбывацца часова і мэтанакіравана. То бок мы спасаем, там, не ведаю, насельніцтва, альбо мы спасаем малы сярэдні бізнес дзеля вышэйшай мэты. Вось, каб яны прайшлі гэты цяжкі перыяд і збераглі сябе. То бок людзі не вымерлі з голаду, бізнес там не пазачыняўся. Але калі вы робіце гэта, ну, звычайнай палітыкай, то гэта не вольны рынок, гэта просто сістэма. І калі вы кажаце, што вось у нас было рэгуляванне, а зараз будзе нейкая сістэма, то гэта, ну, тая самая сістэма, але на выварат. Нічога не змяняецца. Так. Вось доля тавараў беларускай вытворчасці ў продажах працягвае падаць. Маецца на ўвазе і тавары спажывецкія, і тавары прадуктовыя. Гэта той самы прамысловыя. Вось, з чым гэта звязана? Чаму не купляюць беларускае? Мы ўжо, як бы ў мінулай праграме крыху пра гэта гаварылі, але тут прям вельмі такія, ну, сур'ёзныя лічбы, я гляджу. З ростам заробкаў, звычайна, калі адбываецца рост заробкаў, людзі выбіраюць больш якасныя прадукты. Калі людзі бедныя, яны купляюць самае таннае. Ну, гэта такі анекдот, ведаеце, правіла правай рукі, правіла левай рукі ў рэстаране. Вось, калі у вас шмат грошаў, у вас правіла правай рукі, то бок вы правай рукой закрываеце цэны і выбіраеце тое, што вам падабаецца. Калі у вас грошаў мала, у вас правіла левай рукі, то бок вы закрываеце меню і глядзіце кошты. Вось людзі жылі, пакуль былі заробкі меней, яны жылі па правілах левай рукі, зараз пераходзяць на правіла правай рукі, патроху. Всё проста. Так. Лукашенко прызначыў новых чыноўнікаў на такія добрыя беларускія прадпрыемствы, важныя.
Беларускалі, Белнафтахім. Гэта такая перастаноўка перад выбарамі. Ці гэта спроба ўсё ж, дзякуючы новым людзям, неяк перазапусціць гэты момант з экспартам, санкцыямі, ну, нешта вось вырашыць праблему? Мне падаецца адразу два чыннікі. Першае, Лукашенко даволі часта перад выбарамі мяняе вось і сілавікоў мяняе, і кіраўніцтва прадпрыемстваў. Ну, простое, што выбары гэта такі перыяд турбулентны, і, напэўна, ён мяркуе, што вось калі людзі там працавалі 4-5, не ведаю, 10 лет, яны ўжо там прысядзеліся, яны ўжо зладзілі сувязі з такімі самымі чыноўнікамі, дырэктарамі, як яны могуць падумаць, а не падсядзець ли нам нашага паважанага Лукашэначку. Вось. А калі ты перад выбарамі мяняеш на новых, то пакуль новыя там разбяруцца ў справах, пакуль яны наладзяць сувязі, то бок яны значна больш залежныя і менш упэўненыя, я б сказаў так, у сваіх сілах. То бок гэта звычайная такая тое, што па-англійску называецца risk mitigation, то бок змяншэнне рызыкаў вось на гэты перыяд, калі табе трэба, ведаеце, працягнуць гэты вось твой перыяд. А па-другое, так, магчыма, хочацца паглядзець, як новыя людзі будуць спраўляцца санкцыямі, мо знойдуць новыя крэатыўныя рашэнні, як іх абыходзіць. Вось тут сплошныя плюсы для Лукашэнкі, ніякіх мінусаў. Дарэчы, што там з каліем? Лукашенка ж, здаецца, прапанаваў, каб увогуле зменшылі ягоную дабычу, бо яго, так, я разумею, не надта хочуць набываць па тых коштах, па якіх ён бы хацеў прадаваць. Ну так, Лукашенко граецца ў калійны апек, ведаеце, там, калі на рынках нафты там ёсць картэль, і змова давайце дабываць меней, каб падвысіць цэны, то тут ён спрабуе граць у гэта, але тут картэля няма. Ось, то бок, калі б не толькі ён памяншаў дабычу, але яшчэ і астатнія ігракі на гэтым рынку памяншалі, то гэта была б дамова, і гэта павінна было пазітыўна на цэнах адбіцца. То бок, пазітыўна для тых, хто гэту змову заключыў, то бок цэны выраслі б. Але тут можа сітуацыя адбыцца іншая. Лукашенко паменшыў дабычу, а, напрыклад, расіяне і Канада павысілі дабычу. І ты зрабіў горш сабе, ты проста згубіў рынок. І табе потом прыйдзецца вяртацца на гэты рынок па значна ніжэйшых коштах, бо ўсе будуць законтрактаваныя на нейкі перыяд, і ты зможаш увайсці ў гэты рынок толькі праз дэмпінг. Ёсць пытанне ад нашага слухача Максіма, такое складанае. Як вы лічыце, дзе знаходзіцца тая кропка эканамічнай біфуркацыі, у якім годзе, пасля якога Беларусі не будзе? Эканамічнай біфуркацыі, пасля якой Беларусі не будзе? Ну, Беларусь можа не быць выключна з чыннікаў палітычных і з чыннікаў бяспекі. З чыннікаў эканомікі можна жыць у галечы бясконца. Паўночная Карэя гэта паспяхова даказвае, а Куба гэта даказвае. То бок, можна там пітацца гнілой бульбай і неяк выжываць. Вось. Іншае пытанне, калі замежныя войскі прыйдуць, ці калі там ваша палітычная эліта вас прадасць, напрыклад. Вось, далучыцца там, не ведаю, да Расіі ці яшчэ да каго. А з пункту гледжання эканомікі можна жыць у галечы хоць бясконца. Я нагадаю, сябры Владзімир Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекта «Кошту рада». Сённяшні наш госць. Задавайце пытанні. Эканоміка Расіі вычарпала свой ваенны ўздым. Эканамісты кажуць, што заробкі больш не будуць расці хутка, так кошты стануць вышэйшымі. Як гэта адаб'ецца на беларускай эканоміцы? Ну, гэта азначае, што беларуская эканоміка чарговы раз дасягнула вось гэтага шклянога паталка свайго, і далей росту не будзе. Хутчэй за ўсё будзе альбо такія папыткі біцца праз гэты шкляны паталок, альбо зноў вална зыходу ўніз. Гэта залежыць ад таго, што адбываецца ў Расіі. Ось. Ну і зразумела, што ў Расіі таксама рэсурсы не бясконцы, і санкцыі працуюць, яны маюць такі адкладзены эфект, але яны працуюць і на Беларусь, яны працуюць і на Расію. Ось. Тут ёсць два чыннікі і такія две перспектывы.
дрэнная навіна і добрая навіна. Дрэнная навіна яна заключаецца ў тым, што праз санкцыі гэта будзе дэградацыя эканомікі як Беларусі, так і Расіі. Ось, а добрая навіна выключна для Беларусі, якая заключаецца ў тым, што Расія пажгла шмат тэхнікі ва ўкраіне, украінцы падбілі шмат тэхнікі. Ось, і нават калі вайна спыніцца, то ўсё равно гэтыя запасы трэба папаўняць. Ось, і гэта папаўненне будзе адбывацца цягам 3-5 лет. Вось, і гэтыя 3-5 год гэта будуць не самыя кепскія годы для рэжыму Лукашэнкі, бо звычайна на абаронзаказе атрымаецца нешта там зарабіць. Владимир, а з чым звязанае тое, што эканамічныя суды ўсё больш узбуджаюць крымінальных спраў справы аб неплацежаздольнасці і банкрутстве. Як сярод прадпрымальнікаў, так сярод юрыдычных асоб. Вось, пра што сведчаць лічбы, напрыклад, 892 справы за 9 месяцаў гэтага года было ўзбуджана. Хутчэй за ўсё, гэта эфекты рэгулявання цэнаў. То бок, ёсць нейкая колькасць бізнесаў, якія не вытрымалі гэтае рэгуляванне цэнаў. Ты не можаш там прадаваць ніжэй вось гэтай кропкі безубытачнасці. Калі ты доўга працуеш ніжэй гэтай кропкі, у цябе скончваюцца грошы, і ты ідзеш на банкрутства. Вось, калі працягнецца гэта палітыка рэгулявання цэнаў, то будуць і далей дабіваць бізнес, будзе ўсё больш дзяржаўнага бізнесу, ўсё меней прыватнага бізнесу. Давайце дэмаграфічную сітуацыю. Вы, напэўна, бачылі вось гэтую навіну пра тое, што цяпер гістарычны рэкорд, такі антырэкорд па нараджальнасці ў нас 1955 года, калі пачаліся вось весці гэтыя дадзеныя. Як гэтая ўся сітуацыя цяпер выглядае для пенсіянераў? Ці ёсць нейкая магчымасць беларусам увогуле не застацца без пенсіі, калі такая праблема з нараджальнасцю? Я думаю, што пенсію цалкам не адменяць. Яна будзе проста такая, што жыць немагчыма зусім. Вось, вернемся ў 90-е, калі там пенсіі хапае купіць хлеб, малака разок. І ўсё на гэтым. Потом талоны ўвядуць. Ніхто не ведае, як гэта было. Досвед ёсць, перадаецца па пакаленнях. Так, але, зразумела, што тыя пенсіянеры, якія зараз пенсіянеры, ўжо такія сталага ўзросту, яны гэта і не адчуюць. А тыя, якія вось там людзі будуць хутка выхадзіць на пенсію, і маладыя пенсіянеры, для іх гэтая дэмаграфічная сітуацыя, яна з'яўляецца праблемай. Калі мы кажам пра нараджальнасць, то гэтая праблема адбудзецца 10 праз 20 год, але тут іншая праблема, што беларусаў шмат з'ехала за мяжу праз рэпрэсіі, і гэта ўжо зараз адбіваецца. То бок тыя беларусы, якія маглі зараз працаваць у такім самым квітнеючым узросце ад 20 до 50 год, гэта такія самы квітнеючыя з пункту гледжання працы ўзрост для чалавека, любога чалавека. Вось тое, што там з'ехала па розных падліках ад 500 тысяч до мільёнаў, вось праз гэтыя рэпрэсіі, праз санкцыі. Там чыннікаў шмат, хтосьці праз рэпрэсіі, хтосьці праз санкцыю. Але эканамічныя мігранты ж таксама ёсць. Так, і гэта вот тыя самыя эканамічныя мігранты, якія праз санкцыі з'ехалі, IT, напрыклад. То бок яны не могуць працаваць у Беларусі праз тое, што там ёсць санкцыі, они проста выехалі праз гэтыя санкцыі. І вось гэта ад 500 тысяч до мільёну, і вось уявіце сабе, якая гэта дзірка у бюджэце, у ФСЗН, вось у пенсійным фондзе. А у нас сістэма пенсійная, яна кансалідаваная, то бок тыя, хто зараз працуюць, яны плацяць пенсію пенсіянерам, якія зараз ее атрымліваюць, а не так, як гэта на захадзе. Калі ты працуеш, ты платишь у пенсійны фонд, а потом, калі ты выходзіш на пенсію, ты тыя грошы, якія адклаў, быццам бы на рахунак у банку, ты іх атрымліваеш. У нас не так. У нас гэтых грошаў няма. Вось. І гэта вялікая праблема, калі з'язджае такая вялікая колькасць працаздольнага насельніцтва, яны перастаюць плаціць падаткі. Вось, у цябе няма падаткаў, а пенсіі плаціць трэба. І пенсіянераў становіцца яшчэ больш, бо выходзіць на пенсію вось гэта вялікае пакаленне бэбі-бумераў.
Вось яно часткова уже выйшла і яно працягвае выходзіць і будзе гэты працяг. То бок пенсіянераў будзе столькі, што цягнуць тым, хто зараз у Беларусі іх вельмі складана. Ну, але бачце, ім ж дазволілі працаваць і зарабляць нармальную заробак. Так. Ці як? Ці гэта хутчэй пенсія будзе тая самая, так, і ў дадатак яшчэ заробак? Ну, а што яшчэ рабіць, калі ты не можаш пенсію плаціць? Ну, кажаш людзям, ідзіце, працуйце далей. Ось. Няма грошаў на пенсію, то бок ідзіце, зарабляйце. А іх ужо няма, вы лічыце? Ну, а навошта тады людзей на працу адпраўляць? Ну, калі у вас ёсць грошы, людзям... Вольныя ж месцы, няма каму працаваць. Ну, з аднаго пункту гледжання няма каго працаваць. А пра што няма каму працаваць? Праз тое, што заробкі не канкурэнцыйныя. Ну, былі б канкурэнцыйныя заробкі, людзі паехалі з Расіі працаваць, з Кыргызстану працаваць паехалі. Напэўна, і з Германіі паехал бы нехта працаваць, калі б там заробкі былі ў Беларусі германскія. Праблема ж не ў тым, што працаваць у свеце няма каму. Праблема ў тым, што рэжым Лукашэнкі не можа канкурэнтна здольныя заробкі заплаціць. Ну, праз гэта вось атрымліваецца, што і пенсіі няма, а праз тое, што пенсіі няма, ну, які выхад? Ну, пенсіянеры, мы вам плаціць пенсію не можам, то бок ідзіце, працуйце. Ну, я, дарэчы, сёння чытала артыкул, дзе нейкі чалавек з прамысловасці ці з прафсаюзаў скардзіўся на тое, што мігранты гэта не выйсце, мігранты, каб закрывалі гэтыя ўсе пустыя месцы, так, у Беларусі, бо звычайна з Беларусі добрыя спецыялісты выязджаюць, і вось яны патрабуюцца, а мігранты прыязджаюць нізкакваліфікаваныя. І сітуацыя ўсё адно не вырашаецца. А нам не патрэбна высокакваліфікаваныя мігранты. У нас насамрэч сітуацыя бліжэй да сярэдзіны 20 века там заходніх краінаў. У нас же вытворчасць, яна не інтэлектуальная, яна там на старых станках часта і па старых тэхналогіях. То бок вы можете завесці там любых мігрантаў, ну, трэба, каб разумеў, не ведаю, расійскую мову, трэба, каб мог нешта прачытаць, і трэба, не ведаю, нейкія курсы. Ну, калі вам вельмі патрэбныя гэты мігранты, ну, зрабіце вы курсы ад месяца да 3, каб навучыць людзей працаваць на канвееры, вось, і ўсё, і няма ніякіх праблемаў. Ну, гэта ж не вытворчасць, ведаеце, гэта ж не пра айцішку там мова, не пра юрыстаў мова, не пра медыкаў мова, там, дзе трэба высокая адукацыя, не пра інжынераў мова, то бок там, дзе трэба высокая адукацыя. Ну, звычайна, вось гэтыя ўсе месцы, якія мы бачым у банку працы, гэта нізкая кваліфікацыя, нізкі заробак. Ну, няма ніякіх праблемаў завазіць, навучаць людзей, яны стануць за станок, будуць працаваць. Плаціце ім грошы, каб яны паехалі, напрыклад, да вас на завод працаваць, а не, там, не ведаю, у Берлін таксаваць. Ну, плаціце ім такія грошы, каб ім было выгодней. Не ведаю, давайце ім там, што, сацыялку ім давайце ім месца, дзе ім жыць. Вось. Навучайце іх, яны паедуць. Чаму не? Заменяць. Без праблем. Калі мы кажам пра вось такі завадскі канвеер, там, МАЗ, БелАЗ, все што заўгодна, заменяць лёгка. І не трэба вам будуць пенсіянеры. Але яны ж плаціць не хочуць. Ведаеце, заўсёды дэфіцыт – гэта не жаданне плаціць, ну, как бы, па тых коштах. Калі мы кажам пра дэфіцыт на рынку працы. Няма дэфіцыту, калі ты плоціш нармальны заробак. Ён проста не існуе. Адразу ж набегаюць людзі, гатовыя працаваць. Нават у такіх краінах, ну, не надта спрыяльных для жыцця, як Беларусь. І з пункту гледжання клімата, і з пункту гледжання палітычнага рэжыму, ну, там людзям, напрыклад, з іншых краін, у іх няма там нейкай эмацыйнай сувязі з Беларусю, яны прыедуць, там годзік папрацуюць, паедуць далей. Ім то, што Лукашенко, што не Лукашенко, ім все адно. Калі ты ім нармальны заробак прапануеш, калі ты ім выгадную место працы прапануеш, яны прыедуць, няма праблемаў. Дарэчы, пра БелАЗ вы бачылі, што БелАЗ пачаў выпускаць нейкія боты? Гэта вось проста такі типа мерч,
Так, гэта звычайны мерч, ну зразумела, што БелАЗ не выпускае боты. У найлепшым выпадку яны закупаюць гэтыя боты на якім-небудзь беларускім прадпрыемстве і там шлёпаюць гэты лейбл свой. У найгоршым дзесьці ў Індыі ці Кітаі, ось, і там шлёпаюць. Ну, я сам працаваў, адно з маіх першых месцаў працы гэта быў Гарызонт, ось, і тады быў вельмі цікавы перыяд, такі масавы пераход ад старых кінескопных тэлевізараў да плоскіх, ось. І Гарызонт пачаў вытворчасць быццам бы гэтых плоскіх тэлевізараў. Як гэта вытворчасць выглядала? Гэта такі канвеер на 8 чалавек. Ось, на пачатак канвеера паступае коробка з разобраным тэлевізарам, стаяць людзі кожны на сваём месцы і кожны з шурупавёртам нешта там дадае. Адзін кладзе там рамку тэлевізара, другі там дадае нейкую плату шурупавёртам яе прыкручвае, наступны чалавек корпус там прыкручвае, гэтак далей, на выхадзе вось тэлевізар. Гэта крупнаўзлавая зборка называецца. А тое, што на БелАЗе адбываецца, гэта нават не крупнаўзлавая зборка. Яны не клеюць нават гэтыя боты, яны проста там дзесьці заказалі і вот свой мерч паказалі. Беларусь афіцыйна стала партнёрам БРИКС. І што гэта дасць нашай эканоміцы? А Бог яго ведае. Ну, то бок, тое, што Беларусь залежная ад Расіі і даволі моцна залежная ад Кітаю, гэта зразумела. Якім чынам паўплывае, напрыклад, Бразілія, наколькі цікава Бразілія Беларусі, ці Індыя. Ну, Індыя можа быць нейкім чынам, там, калі, канешта, яшчэ, але што гэта дасі Беларусі, я напэўна, не ведаю. Ну, Беларусь такі, ведаеце, вельмі малы гулец на гэтым рынку. Ну, гэта выглядае так, што вось вялікія дзядзі сабраліся за сталом, вось, а тут бегаў дзесьці малы хлапец, вось, усіх нерваваў, нешта прасіў, вось, яму далі маленькі стульчык дзесьці ў вуглу і сказалі, вось, сядзі, назірай, як мы тут за сталом перамовы вядзем. Вось так гэта выглядае партнерства Беларусі ў БРИКСе. Як вы лічыце, Владзімір, ці будзе недахоп вось гэтай працоўнай сілы, вернемся яшчэ раз да гэтага пытання, так, кампенсаваны робатамі ў Беларусі? Ці можа такое быць? І наколькі ўвогуле наша краіна гатовая да працы са штучным інтэлектам? Са штучным увогуле не гатовая. Вось. А калі казаць пра робатаў, ну гэта новыя тэхналогіі. А новых тэхналогіяў чакаць не давядзецца пакуль санкцыі. Вось, ну тут абсалютна зразумела сітуацыя, ніякія робаты не заменяць. Будзе нешта там, не ведаю, 5 пакаленняў назад, нешта там асвоілі кітайцы, яны ўжо закрылі ўвесь патрэбу ўсяго свайго рынку. Спачатку закрылі там патрэбу вось гэтага заходняга рынку, потом закрылі нейкім пакаленнем больш старэйшым свой рынок, а потом паглядзелі, нешта ў них там засталося, вось нейкае абсталяванне, нейкія робаты, там, не ведаю, 30-летняй даўнасці распрацоўкі можна паставіць у Беларусь. Яны ўжо не пад санкцыямі, то бок там, напрыклад, выкарыстоўваюцца мікрасхемы, якія там зробленыя па стандартах 30-летняй даўніны. То бок, ну, вось такое нешта можна закупіць. А сучаснае не-а. І атрымліваецца штучны інтэлект, чаму вось ён ніяк да нас не даходзіць? Здаецца, у нас жа ўсё ж айцішнікі яшчэ засталіся ў краіне. Не, ён даходзіць, але ён даходзіць, ну, ведаеце, як спажывецкая гісторыя, то бок сам штучны інтэлект, ён распрацоўваецца перш за ўсё ў Кітаі і ў Злучаных Штатах, вось, троху ў Еўропе, а што Расія робіць? Яна бярэ нешта з адкрытым кодам і спрабуе прыстасаваць для сваіх патрэб. Ну, а што застаецца Беларусі? Ну, не ведаю, взяць гатовы там клод, ChatGPT, Gemini, што там яшчэ ёсць, Llama, і, ну, проста выкарыстоўваць яе. Ну, то бок, гэта не ўзровень распрацоўкі, гэта ўзровень, ну, выкарыстання. Ну, давайте правядзем паралель, вось, блізкую нам, вытворчасць аўтобусаў МАЗ. Вы можете рабіць вытворчасць аўтобусаў МАЗ, а вы можете гэтыя аўтобусы эксплуатаваць у аўтапарку. Ну, вось, самы лепшы варыянт для Беларусі гэта зрабіць аўтапарк аўтобусаў.
а не наладзіць вытворчасць аўтобусаў кшталту мас. Ну, то самае за штучным інтэлектам. Паспрабаваць закрыць нейкія нішы праз доступ да таго штучнага інтэлекту, да якога ёсць, бо замежнае праграмаванне яно пад санкцыямі для Беларусі, і там можна нешта зрабіць альбо на расійска-кітайскіх аналагах, альбо на штучным інтэлекце з адкрытым кодам кшталту ламы, напрыклад. Вось яны могуць нешта там паспрабаваць, запусціць на сваіх дата-цэнтрах, паглядзець, як гэта працуе. Але гэта, гэта не перспектыўная гісторыя, гэта не рэсёрч і дызайн. І гэта нават не прадпрымальніцтва, ведаеце, калі там кожны мелкі бізнес робіць нейкага агента, нейкага бота, там бот пра тое, бот пра сёе, бот пра псіхалогію, бот там пра надвор'е, бот там, я не ведаю, яшчэ пра нешта, вось. Нават гэтую нішу даволі складана заняць. Якую нішу яны, так, больш-менш могуць заняць, яны могуць, напрыклад, спрабаваць выкарыстоўваць штучны інтэлект там, дзе шмат бюракратыі, напрыклад. То бок працаваць з бумажкамі, запаўняць нейкія там формачкі, вось, нейкую рабіць аналітыку даных, вось, якую яны маюць, то бок. Такія рэчы. Стартапы, звычайна, са штучным інтэлектам у Беларусі немагчымыя. Немагчымыя, перш за ўсё, пра санкцыі. Нават не праз тое, што не хапае спецыялістаў, а менавіта пра санкцыі. Дарэчы, тут вось пішуць, што у ІПАМе стаяць чэргі аддаць подпіс за Лукашэнку. Цалкам магчыма, чаму не? Сказалі людзям, альбо ідзеце ў чаргу стойце, альбо звольнім вас, напрыклад. А не толькі звольнім, а яшчэ, можа, і 15 сутак дадзім. А не 15 сутак дадзім, а вось вы данацілі, там, не ведаю, $10 ахвярам катавання. Вось мы вам штраф зробім у 1000 разоў большым. Заплоціце, я не ведаю, 10 000 куды-небудзь. Вельмі лёгка зрабіць чаргу і з іпамаўцаў, і там з айцішнікаў, і з дактароў такім чынам. Пагражае, людзі будуць баяцца. А чым для вас адметная гэтая электаральная кампанія? Яна такая ж нецікавая, яна такая ж ніякая, як кампанія, напрыклад, 15-го году. То бок такая не аб чым. Нават калі прыгадаць 15-й год, яна нават была троху больш цікавая. Яна не была цікавая нейкай інтрыгай, хто там пераможа, ці нешта адбудзецца. Яна была цікавая тым, што кагосьці дапусцілі да выбараў. І гэты хтосьці, напрыклад, нават для самапіару нешта можа там сказаць, паказаць на нейкія праблемы. Зразумела, што ніхто не дасць там выйграць выбары, падлічыць сапраўдным чынам галасы і гэтак далей. Але, не ведаю, там, гавары праўду, яны змогуць рабіць нейкія публічныя заявы, і гэта можа паўплываць хоць на нешта. На цалкам на гэта, на піар-поле, на медыа-поле. То бок нейкая дыскусія ў грамадстве можа быць па нейкіх там сацыяльных пытаннях, эканамічных пытаннях. А вось гэтая кампанія, яна настолькі сумная, што нават гэта немагчыма. Хто там у нас? Нават чэрашня няма, ведаеце што? Хто? Канапацкая, яна знялася, не? Не, гэта Чамаданова знялася. Чамаданова знялася. Чамаданова яна не магла падняць пытанне. Як яна магла падняць пытанне? Нейкае сацыяльнае забеспячэнне там супрацоўнікаў міліцыі. Што яна яшчэ ведае? Больш нічога. Канапацкая ў свой час, здаецца, нават займалася лабіраваннем гэтага закона пра прафілактыку хатняга гвалту. Так што яна магла пра гэта пагаварыць, але таксама, відаць, не гэтым разам. Зразумела, што не гэтым разам. Так, то бок, нават калі браць кампанію 15-го года, там можна было паразмаўляць пра нейкія, сацыяльныя праблемы. Не выбрацца ў прэзідэнты, а падняць дыскурс пра нешта важнае. А зараз, а хто? Камуністы, смешна, што яны там гэтыя ручныя штучныя камуністы распавядуць. Канапацкая, напэўна, яна будзе сядзець пад венікам. Чамаданова знялася, хтосьці там яшчэ зняўся. Яшчэ зняўся чалавек, здаецца, нейкі афіцэр, і застаўся яшчэ чалавек з Хіжняк, па прозвішчу Хіжняк. Так.
і ніхто гэтых людзей не ведае. Вось, ну і звычайна гэтыя людзі яны не будуць нават вось пра сацыялку казаць. Не тое, што пра палітыку, пра сацыялку, пра нейкія такія вось штодзённыя патрэбы грамадства, пра нейкія праблемы вось штодзённага чыну не будуць прыцягваць увагу. Ну то бок, ну на мой погляд, гэта максімальна адпавядае таму, што была у такім познім савецкім перыядзе. Ось калі на выбары, ну трэба было схадзіць і ўсё там. Нічога там не адбываецца. Тое, што Машу Калеснікаву паказалі, гэта нейкім чынам гэта дасць нейкія ачкі рэжыму з боку краін захаду, ці можа адпусцяць нейкія вожжы, ці можа прыедзе які-небудзь амбасадар, ці можа санкцыі якія-небудзь там паслабяць. Беларусь зараз увогуле не ў павестцы захаду. У павестцы захаду некалькі вельмі важных пытанняў. Гэта прыход Трампа, асабліва гэта ў павестцы еўразвязу і краін еўразвязу. Што з гэтым рабіць, што будзе, як далей жыць, як змяняць сваю палітыку, вось што ў павестцы, вайна ва ўкраіне ў павестцы, вайна на Бліжнім Усходзе ў павестцы, і асобна ў павестцы патэнцыйная вайна ў кітайскім моры, гэта для Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось тое, што ў павестцы. Беларусь на сённяшні дзень увогуле не цікавая нейкім гульцам, то бок, што бы там Лукашенко не рабіў, гэта будзе проста незаўважна, бо не глядяць туды. Вось, не цікава. Паказаў ён Калеснікаву, не паказаў ён Калеснікаву. Выпусціў ён там 30 новых палітвязняў, не выпусціў. Не, канешне, заявы зробяць. Там тыя дыскофісары, якія працуюць у МЗС адпаведнай краіны, там, не ведаю, по Беларусі, яны там нешта напішуць нейкую аналітычную запіску, нейкі там рэчнік нешта скажа. З аднаго боку ён скажа, што ён вельмі deep concern па сітуацыі ў Беларусі. З іншага боку ён заўважае, што вось Лукашенко маладзец, што хоць 3 чалавекі выпусціў, і гэтым все. То бок булькне і больш нічога не будзе. Насамрэч Лукашенко са сваімі сілавікамі яны сябе загналі ў патавую сітуацыю. У іх няма насамрэч на сённяшні час, калі паглядзець сітуацыю палітычна, ніякага іншага спосабу неяк паўздзейнічаць на сітуацыю апроч перамоў з апазіцыяй, якая была вымушана з'ехаць. Бо толькі апазіцыя сённяшняя, і гэта і офіс Святланы Ціхановскай, і іншыя актары, яны маюць нейкі доступ да целаў, якія прымаюць рашэнні на захадзе. То бок тое, што там кажа Лукашенко, агулам не цікава. Агулам не цікава там для мировой эліты. Цікава для дэск-офісараў там ніжэйшага звяна, якія там курыруюць пытанне Беларусі, якія там на працы пішуць нейкія аналітычныя запіскі, ўсё на гэтым. Вось. І адзіная магчымасць для рэжыму лукашэнківых сілавікоў зрабіць нешта, вось ускачыць у гэтыя перамовы. Гэта ускачыць праз камунікацыю з той апазіцыю, якую ён душыць. Гэта вельмі цікавая сітуацыя, яна абсалютна патавая. І да рэжыму гэта не даходзіць. Вось абсалютна не даходзіць, што апазіцыйныя колы яны могуць стаць тым мастом, праз які яны могуць пачаць размаўляць. А што можа змяніць гэтае іхняе меркаванне? Што можа прымусіць іх захацець размаўляць? Не ведаю. Ведаеце, што гэта змена парадыгмы. У іх парадыгме вось апазіцыя гэта не самастойны суб'ект, там розныя пазіцыйныя колы. Гэта нейкія агенты заходніх спецслужбаў. І ў гэтай парадыгме там, не ведаю, Церцель, Лукашенко малодшы, які там начальнік гэтага Савету бяспекі, яны думаюць так, навошта мне размаўляць там з нейкім агентам, калі я генерал буду размаўляць з генералам. А той генерал, ён на захадзе, у Штатах, у еўразвязі, ён сітуацыю бачыць інакш, зусім інакш. Ён не атасамляе сябе з беларускай апазіцыі. Для яго гэта суб'ект, гэта людзі з Беларусі, якія там прадстаўляюць пэўную частку грамадства.
Гэта не яго агенты. Вось. І ён не разумее, чаму да яго прыходзяць нешта абмяркоўваць вось пра гэтых людзей. У заходняга, там, не ведаю, палітыка, генералу, у яго другое стаўленне. Ён кажа, вось сітуацыя выглядае так, што вы вядзеце сябе кепска, паводзіце. Вы там збіваеце людзей, убіваеце, праводзіце тэрор. Вам трэба дамовіцца, і вось калі вы дамовіцеся, прыходзьце, мы нешта там абмяркуем разам. І гэта розныя парадыгмы, і яны не могуць вось зразумець адзін аднаго. Яны быццам бы размаўляюць на зусім розных мовах. Вось. І што зменіць Лукашэнку і рэжым у гэтым стаўленні, я не ведаю. Ну, то бок у іх вось такая карціна міра. Яна праходзіць, яна і ў Расіі такая самая, у расійскіх элітаў такая самая. То бок апазіцыя гэта не суб'ект, гэта нейкія агенты на ўтрыманні там заходніх спецслужбаў. Навошта нам размаўляць з мелкім агентам, калі мы будзем размаўляць з генералам. А генералы з намі размаўляць не хочуць, мы тады будзем шчыміць яшчэ больш вось тых, каго можам шчыміць. Каб гэты піск услышалі генералы, мо яны паглядзяць на цяжкі стан сваіх агентаў і пачнуць перамовы. Ну, пакуль сітуацыя выглядае вось так. І гэта такі, патавая сітуацыя. Ніхто ні з кім не размаўляе. Ну, пачакаем, відаць, перамоваў мірных, калі там яны, можа, увесну адбудуцца. Ну, вось бачна, што Лукашенко хоча выкарыстаць гэты шанс, ускачыць у гэтыя мірныя перамовы нейкім суб'ектам, ну і падвысіць сваю суб'ектнасць. Вось. Гэта рэалізацыя яго стратэгіі, што вось апазіцыя гэта заходнія агенты, але генералы там захаду з намі і палітыкі размаўляць не хочуць, але вось калі пачнецца перамовы па міры, яны захочуць. Вось, то трэба троху пачакаць, троху пацярпець, перавыбрацца, даказаць усім сваю легітымнасць. Вось. Я, дарэчы, думаю, што такая спешка з выбарамі гэта простое, каб ускачыць у мірныя перамовы. Вось, ускачыць перавыбраным, то бок я зноў легітымны, давайте са мной размаўляйце, паглядзіце на мяне, пазваніце мяне і гэтак далей. Вось, стратэгія выглядае так з боку Лукашэнкі. Пакуль што нейкіх такіх перагортванняў старонак не бачна ні з боку рэжыма, ні з боку апазіцыі. Гэта першае то, што назіраецца. Па-другое, Беларусь настолькі не ў павестцы міравых палітыкаў, што просто не цікава размаўляць. Бо ведаеце, яны таксама для сябе ацэньваюць гэту сітуацыю праз выгады і рыскі. Ну, якія выгады ад размоў з Лукашэнкам? Ну, нулявыя. Ну, как бы уже все прызвычаіліся да сітуацыі, ад таго, што адкроецца беларуская граніца, гэта не зробіць нікаму нічога. У плюс у вялікія. Вось. А рызыкі агромныя, не ведаю, рэжым цалкам з глузду з'едзе і пачне масавыя расстрэлы праводзіць. І тут атрымаецца, што ты праводзіў перамовы з чалавекам узроўню Бакасы, які забіваў сваіх апанентаў, марозіў у халадзільніку і еў потом. Ось. Ніхто не хоча у сваёй кар'еры такую запіс. Ручка ўсё з Бакасы, услоўна кажучы, усходнееўрапейскім. Ну так, як Тіль Швайгер зараз прыехаў у Мінск, не ведаў, куды едзе. І ведаеце, што я яму веру. Вось нам падаецца, што ты не можаш не ведаць. 100% Тіль Швайгер, які жыве ў Нямецчыне, які жыве сваім жыццём, ён можа проста быць не ў павестцы ўвогуле. Звычайна, я актор, мяне запрасілі зняцца ў нейкай рэкламе, прыехаў, паўсміхаўся, пару добрых словаў сказаў, а тут хейт паліўся. Незразумела чаму. Канешне, цалкам мог. Дарэчы, нам тут нагадваюць, што яшчэ адзін кандыдат гэта Олег Гайдукевіч, мы пра яго забыліся. Цвёрды, стабільны кандыдат. А вы як думаеце, лепш галасаваць за Гайдукевіча супраць іх ці ўвогуле не ісці на выбары? Ведаеце, што цяжкае пытанне, калі выбараў няма, то ісці не трэба. А калі чымсьці займацца падчас выбараў, то звычайна не выбарамі. Што я бы рабіў, напрыклад,
калі б я быў часткай там не ведаю апазіцыі, палітычнай апазіцыі, я кажу так, то бок палітычна актыўнай часткі апазіцыі грамадства, я б людзей вёў не на выбары, я б людзей вёў не супраць усіх, я б людзей вёў не там не ведаю за Канапацкую ці за Гайдукевіча, як гэта было ў навальністаў, я б людзей вёў, па-першае, але на нейкі грамадскую актыўнасць. То бок, вось будзе дзень выбараў, будзе такі выходны дзень, давайце зробім, там, не ведаю, добраўпарадкаванне свайго пад'езда і там і двара. То бок, вось гэта наш пратэст. Наш пратэст. Мы не ідзем на выбары, па-першае, але мы не сидзім на дыване. Мы будуем нашу супольнасць, мы будуем наш сацыяльны капітал, мы дапамагаем адзін аднаму, мы нешта робім адзін для аднаго. Мы тым самым дэманструем, што вось вы не частка нас, вы не частка нашага грамадства. Мы адмаўляем вам у нашым даверы. Праз тое, што мы разам нешта робім для сябе, а вас ігнаруем. Пры гэтым ігнаруем актыўна. Не проста сидзім на диване там і нешта кажам за кавай, а вось робім нешта для нашай суполкі. Я б рабіў так, але я не палітык, я гэтым не займаюся. Але ж людзей таксама могуць забіраць за тое, што яны ў гэты дзень мыюць пад'езды, калі гэта будзе такая аб'яўленая, агучаная акцыя. Мне цяжка сябе ўявіць, што людзей будуць забіраць за тое, што яны мыюць пад'езды, там, не ведаю, фарбуюць лавачкі, не ведаю, садзяць траву ці нешта такога кшталту робяць. Не ведаю, там дзіцячыя свята робяць і так далей. Ну, гэта будзе проста лютая дзіч. Ну, я сябе не ўяўляю такую сітуацыю. Ну, ведаеце, што і заўжды гэта можна назваць там нашым прыватным суботнікам, то бок. Можна выкарыстоўваць мову рэжыма, мову ўлады, называць гэта чымсьці такім, там, не ведаю, добраўпарадкаванне, там, дапамога ЖКГ, там, суботнік, там, не ведаю. Я не ведаю гэтых камуністычна-савецкіх тэрмінаў, але калі падысці з крэатывам, то можна прыдумаць. Піша наша слухачка, я б прапаноўвала ўсім на дачу ехаць. Таксама добра, на шашлыкі, сабраць, вось, напрыклад, сваю суполку, сваіх сяброў, сваіх калегаў, паехаць на шашлыкі, правесці там час разам. Ну, то бок, нешта, я бы рабіў нешта такое, што спрыяе паляпшэнню жыцця вашай супольнасці, вашага бліжэйшага колу раз, другое будуе нейкія такія сяброўскія стасункі. Вось нешта такое на пазітыве. Спрачаюцца з вами нашыя слухачы і гледачы, пішуць смешна. Я ведаю, як у 24-м годзе ў сакавіку Бобік прыехаў да суседзяў, якія прыбіралі ў лесе. Ну, прыехаў, уехаў. Ну што, іх пасадзілі на 10 лет, ці што? Пішуць яшчэ, што добраахвотна пойдуць адзінкі, а большасць прымусіць праз пагрозы. Будуць забіраць, пагражаць і так далей. Ну, бачыце. Ну, што будзе, мы не ведаем. Мы можам толькі нешта сваё запрапанаваць. Я не палітык. Калі ўсяго баяцца, ну што тады сядзець дома і чакаць, калі табе там, не ведаю, участковы міліцыянт патэлефануе, скажа, бягі хуценька на участак, няма твайго подпісу. Ну, гэта таксама вельмі такая, ведаеце, што карціна странная. Чаму там? Ну, яны ж не лічаць галасы. Ну, гэта ж по 20-му году было зразумела. Ім усё адно прыйдзеце вы там на участак для галасавання, не прыйдзеце. Яны намалююць то, што ім пазванілі з КДБ і паведамілі намаляваць. Ну, гэта ж зразумела, абсалютна. Ім не патрэбна ваша яўка. Ну, я б сказаў, што ім нават, ну, калі вялікая яўка, гэта нават і горш, таму што там нейкую бяспеку трэба арганізоўваць, а калі ў натоўпе там нейкія правакатары і гэтак далей. Ну, звычайна прасцей, не ведаю, набраць нейкіх там народных калектываў з Дома культуры, зарабіць нейкія там пляскі, вызваць БТ, якая гэта падсніме, пакажа, што па ўсёй краіне весела і пляскі, і ўсё на тым. А ўсе там займаюцца сваімі справамі. Гэта, на мой погляд, гэта вось такая найлепшая карціна з пункту гледжання бяспекі там для рэжыму Лукашэнкі. Цягнуць на выбары навошта? Не, ну, звычайна яны наганяюць гэтае датэрміновае галасаванне. Ну, датэрмінова яны нагоняць усякімі бюджэтнікамі, студэнтамі, там нагоняць адсоткаў 30. Дамалююць яшчэ адсоткаў 30 у дзень выбараў, як
як хочуць дамаляваць там і все на гэтым скончыцца. Навошта кагосьці гнаць кудысьці? Мне не зразумела. Ну, але вось гоняць. На працы сказалі схадзіць, дык лепей схадзіць, каб не адсвечваць, бо па журнале будзе бачна, хто не прыходзіў. Бачце, там ўсё ж свая рэальнасць, мы тут крыху далёка. Там хутчэй за ўсё датэрмінова. Там гоняць датэрмінова. Гэта звычайная практыка гнаць датэрмінова. Чаму? Таму што датэрмінова значна прасцей маляваць вынікі. Вось там ні назіральнікаў, нікаго няма. Вось я думаю, што гэта інерцыя яна працягнецца і на гэтых выбарах. То бок як было на папярэдніх, так і на гэтых. Вось сітуацыя змянілася, а яны па старых метадычках будуць гнаць на датэрміновыя выбары. Ну што ж, Уладзімір, пабачым, як там яно будзе. Пабачым. Засталося ж усяго 2 месяцы. Дзякуй вялікі за тое, што да нас завіталі. Я нагадаю, сябры, што Уладзімір Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекта «Кошту рада», быў нашым сённяшнім госцем. Мы абмеркавалі самыя цікавыя падзеі ў беларускай сусветнай эканоміцы і палітыцы. Добрага дня. Всім добрага дня. Усяго найбольшага.